У Гродні працягвае працаваць першая школа журналістыкі майстэрня «Бай.ру». Пачынаючы з верасня, для маладых работнікаў айчынных СМІ праводзяцца майстар-класы з удзелам мэтраў беларускіх і расійскіх медыя. Слухачы школы выконваюць творчыя заданні і прымаюць удзел у тэматычных дзелавых гульнях. Гасцямі трэцяй сустрэчы школы журналістыкі сталі Ядвіга Юферава, акадэмік акадэміі расійскай прэсы і намеснік галоўнага рэдактара расійскай газеты, а таксама заслужаны журналіст Беларускага саюза журналістаў, вядомы гродзенскі фотамастак Аляксандр Ласмінскі. Падчас майстар-класу абмяркоўваліся актуальныя пытанні сучаснай фотажурналістыкі, праблемы фэйкавых навін і пошуку аб'ектыўных крыніц інфармацыі. Это стало оружием политтехнологов, это стало оружием нечестных политиков. Ну и, к сожалению, некоторые желтые журналисты пользуются этим. Поэтому я приехала, чтобы размышлять с коллегами в диалоге вот, во время фейковых новостей, где искать объективные источники информации. Как отличить правду от неправды? Что для этого надо? Профессионализм, разум, источники информации объективные. Газета опаздывает немножко за социальными сетями. И все новости мы читаем в социальных сетях. И в первую очередь мы смотрим фотографию, которая является или сенсацией, или иллюстрацией какого-то события. И мы живем во время гонки за какими-то красивыми фотографиями. И вот важно очень научить редакторов интернет-ресурсов выбирать именно ту фотографию, которая будет говорить не меньше о событии, чем тот текст, который напишет журналист. Удасканаленне професійных навыкаў беларускіх журналістаў дзеля гэтага і быў дадзены літаральна некалькі месяцаў таму старт праекта «Майстэрня Бай.ру». Слухачамі школы журналістыкі сталі каля 30 работнікаў айчынных СМІ. Сваім досведам, а таксама думкамі наконт таго, як будуць развівацца мас-медыя ў найбліжэйшай будучыні, ахвотна дзеляцца добра вядомыя ў Беларусі і Расіі журналісты, сапраўдныя прафесіяналы сваёй справы.